Прывітанне, шаноўныя, з вами Андрей Хаданович і перакладчыцкая майстэрня. Сёння справаздача пра чарговы трэці занятак, які быў прысвечаны перакладам прозы, перакладам нямецкай прозы. Два раздзеленых некалькімі пакаленнямі аўтараў. Стопудовы класік Эрих Марія Ремарк, які ва ўмовах вайны, рэпрэсій і нашай міграцыі набывае падвоеную і патроеную актуальнасць, класіка, а з іншага боку ультрасучасны, папулярны як у дзетак, так і ў дарослых чытачоў і слухачоў Марк Уве Клінк, аўтар хронікі кенгуру. І тое, і гэтае мы разглядалі, абмяркоўвалі разам з двума цудоўнымі спецыяльна запрошанымі гасцямі, экспертамі. Адзін з найбольш знаных на сёння ў свеце беларускіх сучасных пісьменнікаў Альгерд Бахарэвіч і яго прыўкрасны перакладчык Томас Вайлер, ушанаваны недаўна вельмі прэстыжнай узнагародай прэміяй Паўля Целана за пераклад вялікага рамана «Сабакі Еўропы», які выйшаў па-нямецку і сустракаецца з вельмі добрымі водгукамі. Томас і Альгерд ласкава пагадзіліся з аднаго боку прадставіць свой творчы тандэм, сваю творчасць, а з іншага боку пабыць уважлівымі рэдактарамі нашых удзельніц і іх перакладаў. Вось жа, «Сабакі Еўропы», якія мы маглі слухаць фрагментамі не толькі ў арыгінале зараз, але і па-нямецку. Знакаміты уступ, дзе герой, які, дарэчы, вынайшаў мову бальбута, разважае пра існыя мовы, пачынаючы з беларускай, якіх яму не хапае, да якіх ён чапляецца. Ну, вы ведаеце, шмат хто з вас памятае гэты кавалак. Удзельнікі майстэрні зачаравана слухалі гэта па-нямецку. Мне здаецца, паэтычны эфект аўтара Бахарэвіча, калі кожная мова самапрамаўляла і самавыкрывалася ўжо самой фанетыкай, здаецца, здорава перакладзены, пераствораны па-нямецку. Меркуйце самі. Wie sie mich anödet, eure belarussische Sprache. Wer wüsste es zu sagen? Und wer wüsste zu sagen, mit welcher Wonne ich das schreibe? Öde, öde, Verödung, Verblödung, zuwider ist sie mir. Weg mit dir, Sprache. Ksch. І ваша расейская мова мне канчаткова апрыкрыла. Хто б ведаў, як яна мяне дастала? Што ёй не скажаш? Усё ўжо было, усё адгукаецца тысячай бязглуздых рэхаў і даўно астылых літар. Мова, якая заўжды прыходзіць нібы з вопшукам. Мова, якая заўсёды мае права. Брысь, расейшчына, брысь. А ангельская, яна агоркла не менш. Мова фаст-фуд, ад ангельскай паўсюль плямы, быццам свет гэта ўсяго толькі куча сурвэтак на нечым стале. Як шмат людзей думаюць, што ведаць ангельскую, і лічаць, што гэтага хопіць для шчасця. Наіўныя дурні. Як шмат мы маглі б сказаць, калі б адмовіліся ад вашага інглішу, калі б сказалі раз і назаўжды сваё «не» гэтай оргіі паразумення. Гішпанская – астматычны кашаль забойцы якога-небудзь чэстага монстра. Смех мясніка Тореадора. Deutsch? Ein bitterer Rettich, der sich einmal als Genie und Übermensch verstanden hat und sich jetzt krampfhaft abstrampelt, um wieder normal zu erscheinen. Адна з інтрыгаў «Сабак Еўропы» – гэта наяўнасць у ім вершаў, якія уклініваюцца ў тэкст, чаргуюцца з прозай, а адзін з вершаў існуе на вынайдзенай аўтарам уже згаданай мове бальбута. Легоінг клінкутіма, лягчэйшы за паперу. Можна паслухаць, як чытае гэта аўтар у арыгінале. Акоу клінкута, девнатузу тау, тайно бальбуті, када уйма сау оное, скутое до трибутіма доброе, дінаграмутіма сал неукусникау.
убутаў квайлі гое да саное, да ўспрагуці матаў быў па вузу, маў, комутко ное. А аўтар гэтых словаў спрычыніўся да першага перакладу паэзіі з бальбуты на беларускую. Вось як гэта выйшла ў мяне, лягчэйшы за паперу. Нібы папера, над якою ты складаеш лёгкі верш або грозбух панылы, свой дзённік, што вядзеш адсюль і да магілы, нікому і ў нішто дасланыя лісты. Аднойчы знойдзеш крылы і небасхілы, сарваўшыся ў прадонне нематы, таварыш мілы. Ты ўжо цяпер пра смерць такую сніш, ляціш без важкі аркуш папяровы, лягчэйшы за прыдуманыя словы, не блізкі, не далёкі, а паміж, дзе ўбачыш высь жахлівую, такую ж, як хвіля, калі ўсё бліжэй ты чуеш сабачы брэх і іншы гук, такі ж, як рыб паперы. Ты, што даў ёй веры. Пасля самапрэзентацыі і размовы з нашымі экспертамі, як творцамі, мы перайшлі непасрэдна да абмеркаванняў тэкста. Вось жа Рэмарк і ягоны раман з біблійнай ці каля біблійнай назвай «Любі свайго блізкага», як пакуль у працоўнай версіі перакладчыцы. Адразу паўстае пытанне цытаваць беларускую біблію ці называць прыблізна, а калі цытаваць, то ў чыім перастварэнне. «Полюбі блізкага твайго, як самога сябе» у Васіля Сёмухі, «Полюбі бліжняга твайго, як самога сябе» у Анатоля Клышкі. Раздзел, які прадстаўлены быў на майстэрні, сёння падвойна і патройна актуальны. Размаўляюць уцекачы, бежанцы, размаўляюць у зняволенні, знаёмячыся у турэмнай камеры, у камеры часовага ізалятара. У гэтай сітуацыі як перадаваць іх дыялог, часам спантанны, эмацыйны, блізкі да народнага, вельмі простыя словы і ніводнага лішняга. Ці вялікім грахом ёсць дагаворваць ад сябе, ці не падмяняем мы такім чынам аўтара. Чалавек без пашпарта, нябожчык, адпушчаны на вакацыі зноў пажыць. Чытаем у перакладчыцы, вяртаем да арыгіналу «Чалавек без пашпарта, нябожчык у адпачынку». Той выпадак, калі Рэмарк не патрабуе дагаворвання. Як перадаваць неправільную мову розных мігрантаў з усіх куткоў, напрыклад, героя паляка, які размаўляе па-нямецку як умее. «Essen sehr schlecht hier», sagte der Pole. «Ежа тут вельмі кепская», адазваўся паляк. Версія чарнавая. Пасля абмеркавання мы звярнулі ўвагу на магчымасці, які дае беларуская мова. Польская кепскі – гэта злы. Злы незалежна ад кантэксту, што дае магчымасць прыпісаць персанажу такую турэмную іронію. Ежа тут вельмі злая. Гаворыць ён так, як сказаў бы паляк з недастатковым словарным запасам, але мова гаворыць больш, чым персанаж. Альбо 14 сутак, кажа той же персанаж, а то і венцый. Ежы вельмі мала, вельмі кепская. Нішчымны суп. Спатыкаемасць у абмеркаванні на гэтым нішчымным. Пустая зупа было б больш уласцівая для такога героя. Яечкі, так, яечак бы з'еў. У касматай барадзе з'явіўся пробліск пажадлівасці. Ахвотна б з'еў. Яечак бы ахвотна, 4, 6,
тузин, 6 звараных, астатнія смажаныя, са смажанай бульбачкай са шпікам. Геніальна і ўсё пасуе акрамя гэтага тузіна у мове замежніка, які ледзь падбірае словы. 4, 6, 12. Марк Уве Клінк і яго хронікі кенгуру. Абсурдны персонаж кенгуру, інтэлектуал, камуніст са сваімі поглядамі, са сваім стылем, са сваёй любоўю да музыкі, з актыўным цытаваннем па-нямецку і па-ангельску року і эстрады, з стварэннем стылістычнага іранічнага дыяпазона паміж гэтым. Vielen lieben Dank – першая моўная рэакцыя персанажа. Дзякуй, прыдзякуй, знаходзіць патрэбнае слова перакладчыца. Кажа кенгуру і запіхвае яйкі, зноў матыў гэтых яек, у сваю сумку. А куды яшчэ іх запіхваць сумчатаму? У нейкі момант у арыгінале абсурдны персанаж цытуе нямецкую эстраду Франка Цандера. Hier kommt Kurt. Ohne Helm und ohne Gurt. Einfach Kurt. Без шалома і без рэменя. Просто Курт. Але як гэта зрабіць блізкім і зразумелым, тым больш, што з'яўляецца гэты тэкст у іранічным кантэксце. «Здравствуй, чужая милая», прапаноўвае перакладчыца развязанне з саладухі. «Прошлое не воротится?» – пытается кенгуру. «Ага, и не поможет слеза», – кажу я. Вечнае пытанне, якое мы ўжо падымалі пра межы дапушчальнасці перакладчыка. Безумоўна, чытач тут ажывіцца і усміхнецца, але ці псіхалагічна паверыць у аж такую абазнанасць герояў у беларускай, рускамоўнай эстрадзе. Пошук ідэальнага эстраднага кавалачка для цытавання застаўся нам усім хатнім заданнем. Я жыву па прынцыпе лепш 5 разоў спытаць, чым 1 раз падумаць самому, гаворыць персанаж-апавядальнік. Сутыкненне нямецкай фразеалогіі з славянскай падказвае змяніць лічэбнік. 7 разоў спытаць. Найскладанейшае пытанне і невырашальнае на сёння дыскусіі выклікала гульня словаў з кюнштлерам, мастаком і прыметнікамі, якія з'яўляюцца побач з ім. Anschaffender, Künstler і Freischaffend з'яўляецца крышачку пазней. Продажны мастак і вольны, незалежны мастак, а ўрэшце рэшт трэцяе слова, якое ўваходзіць у гульню – Kleinkunstler. Тыя несур'ёзныя мастакі, пра якіх называюць такім словам, калі спяваецца у кабарэ, на эстрадзе. Працоўны варыянт гучаў пакуль што так. Ну, вы пастаянна ў хаце, нічога асабістага, але ўжо 1-я гадзіна, а вы дагэтуль у піжаме. Я, як гэта, тыпу мастак, кажу я. Я працую ўначы. Паднявольны мастак, пытаецца кенгуру. Вольны мастак, папраўляю я. Ага, я пішу гісторыі ды песні, а потым іх выконваю. А, ведаю, вы несур'ёзны мастак, і далей працягваецца гэты матыў прафанацыі мастацтва. Пакуль што той выпадак, калі пераклад намікае на арыгінал. У арыгінале было больш смешна, больш
афарыстычна, але перакладчыца чэсна папрацавала і зрабіла пакуль немала, але той выпадак, калі чакаеш ад музы азарэння, а раптам тая троіца словаў і паняццяў, з якімі аўтар каламбурыць, прыйдзе па-беларуску. Што гэта будзе? Модны, свабодны і прынагодны мастак, майстар, які ператвараецца ў майстра на ўсе рукі на эстрадзе, ці нешта яшчэ, сам з нецярплівасцю чакаю ад перакладчыцы. Вось жа нямецкая літаратура запатрабаваная, і мячык вельмі хутка апынецца на поле патэнцыйных незалежных беларускіх выдаўцоў. Сёе-тое паўстае і робіцца для вас. А перакладчыцкая майстэрня працягваецца па чацвергах, а па панядзелках выходзяць справаздачы. Пабачымся яшчэ, да сустрэчы.